Вітаю усіх у Телебудцы. Сённяшнія нашы героі купалаўцы, якія сталі адным з сімвалаў беларускіх пратэстаў. Падзеі ў нашым найстарэйшым тэатры развіваліся дынамічна і драматычна. Зараз усё распавяду. 13 жніўня 200 супрацоўнікаў нацыянальнага тэатра імя Янкі Купалы выступаюць са зваротам, у якім патрабуюць спыніць гвалт у сілавікоў і пералічыць галасы ў ЦВК. Купалаўцы заяўляюць, што калі не будуць выкананы іх патрабаванні, яны спыняюць дзейнасць. 16 жніўня вядучыя акторы Купалаўскага разам з дырэктарам тэатру Паўлам Латушкам запісваюць відэазварот, у якім звяртаюцца ў тым ліку да беларускіх вайскоўцаў. Мы звяртаемся да ўзброеных сілаў Рэспублікі Беларусь. Народу, якому вы прысягалі, патрэбна ваша абарона. Апраўдайце гонар звацца ваеннымі, звацца беларусамі, звацца людзьмі. На наступны дзень Паўла Латушку звальняюць з пасады. Купалаўцы на чале з мастацкім кіраўніком тэатру Мікалаем Пенігінам заяўляюць, што сваіх у крыўду не дадуць. Мы купалаўцы, мы выказалі сваю пазіцыю. Таму мы кажам, што мы нікога не дадзім пакрыўдзіць у гэтай сітуацыі, калі будуць наступствы. Мы гатовыя абараняць любога члена нашага калектыва, альбо дырэктара, альбо прыбіральшыцу. 18 жніўня ў Купалаўскі прыязджае міністр культуры Бондар. Яго сустракаюць крыкамі «Ганьба», а акторы кладуць да яго ног заявы аб сыходзе. У наступныя 2 дні купалаўцы не могуць трапіць у свой тэатр. Будынак заблакаваны, нібыта праз каранавірус. Тыя, хто звольніўся, забіраюць свае рэчы ў суправаджэнні міліцыянтаў. Актораў, якія мелі службовыя кватэры, у тэрміновым парадку высяляюць. А на дзяржаўным ТВ выходзіць брыдкі сюжэт пра Купалаўскі. Много шума, разговоров и даже политических процессов развернулось в последние дни вокруг столичного Купаловского театра. Но такой ли культурной оказывается культура на проверку? Вот такие кадры застали те, кто пришел в Национальный театр сегодня днем. В новое, отремонтированное за государственный счет здание. Далее без комментариев. Пайсці ці застацца – гэта драматычны выбар для кожнага з купалаўцаў, асабліва для тых, чыё жыццё цалкам звязанае з тэатрам. На сцэну Купалаўскага выходзілі і дзядуля, і бацька Зоі Белахвосцік. У ім да нядаўняга часу служыла дачка. Там сама пазнаёмілася яна з мужам, акторам і рэжысёрам. Сама Зоя Белахвосцік у Купалаўскім ужо 4 дзесяцігоддзя. Спадарыня Зоя, скажыце, як вам удалося гэтае рашэнне аб звальненні? Рашэнне все-таки мы прымалі все разам. Першыя нашы заявы, вось калі прыходзіў да нас Юрый Бондар, мы ўсе напісалі заявы. Тады заявы у нас было больш, чым праз некалькі дзён. Некаторыя адклікалі, так? Так, таму што людзі аналізуюць, людзі баяцца застацца на вуліцы. Гэта нармальныя чалавечыя страхі, нармальныя. Прайшло крыху часу ўжо, так. Не падаецца гэта эмацыйным рашэннем? Не, гэта не эмацыйнае рашэнне. Я б все роўна сышла. У вас жа жыццё цэлае звязана з гэтым? Так, амаль 40 гадоў я працую так. І вы смаглі проста ўзяць і адрэзаць, так? Так. Жыццё чалавечае занадта хутка праходзіць. І калі пакласці на вагу все тое, што адбываецца з нашай сёння краінай, я думаю, што это не так важно. А важно все-таки быць на тым светлым баку, каб нас было болей, каб наш голас быў пачуты. І гэта зусім не страшно. Не ўсе купалаўцы звольніліся на знак пратэсту. Частка трупы засталася ў тэатры. Сярод іх народная артыстка Беларусі Зінаіда Зубкова, за якой я зараз і пагутару. Зінаіда Петровна, так што зараз атрымліваецца, Купалаўскі ёсць, ці яго няма? Можаце вось са свайго боку сказаць, што? Ну, калі я тут у сябе ў грымёрцы, напэўна, ёсць. І тыя, хто побач са мной, тыя, хто адпрацаваў Геннадий Степанович 65 год, напэўна, ёсць. Мы любім тэатр. Тым не менш, шмат актораў сышлі, вы засталіся. Чаму? Палітыка – гэта брудная справа. А тэатр ёсць тэатр. Так што вырашайце самі.
Як вы ставіцеся да рашэння сваіх калегаў, у тым ліку тых, з якімі вы дзесяцігоддзямі разам на адной сцэне? Я іх усіх люблю, таму што яны прайшлі праз мой лёс, іх лёс праз мой лёс. І я памятаю іх і дзяцей маленькіх, і калі яны чакалі гэтых дзяцей, і як яны прыйшлі першы раз. Яны ўсе цудоўныя акцёры. Я просто могу пошкодовать, и надея у меня застаецца. Вялікая надзея. Скажыце, калі ласка, 13 жніўня вось гэта пачалася сітуацыя з Купалаўскім раскручвацца ад гэтага зварота, які падпісала там 200 супрацоўнікаў тэатру з асуджэннем гвалту, там, з патрабаваннем. Так, мы все супраць гвалту. Я таксама супраць гвалту. Але трэба мець галаву. Хоць трошкі разумець тое, што они зрабілі. Гэта толпа. Гэта не канкрэтна 1, 2, 3 чалавекі. Гэта толпа. Я думаю, што яны калісьці пашкадуюць. Тыя, которые, пайшлі за ўсімі. Адзін з самых маладых, цікавых і яскравых актораў краіны Іван Трус у Купалаўскім крыху больш за 1,5 гады, але ўжо выйшаў на вядучыя пазіцыі і не маю сумневу, што праз некаторы час ён бы стаў такім жа тварам тэатру, як Зоя Белахвосцік ці Зінаіда Зубкова. Іван, ты ось робіш такую імклівую кар'еру ў тэатры, у тым ліку Купалаўскім, і ўжо выходзіш сапраўды вось на нейкія ролі істотныя, і вось тут раптоўна все абрываецца. Ці табе не крыўдна ў гэтай сітуацыі? Яно з аднаго боку крыўдна, але не таму, што кар'ера абрываецца. З другога боку мне не крыўдна, таму што у мяне была кар'ера, якая ішла і ў Магілёўскім тэатры, і ў Магілёўскім тэатры лялек. Вось. І я спадзяюся, я веру ў тое, што я буду займацца сваёй прафесіяй. І я хачу гэтага, я раблю ўсё для гэтага, таму не крыўдна. Ну, вот Зінаіда Пятровна Зубкова якраз сказала, што з некаторай такой крыўдай у бок, напэўна, тых, хто сышоў, што вось яны вырашылі заняцца палітыкай, а трэба займацца тэатрам. Так? Як ты ставішся, в прынцыпе, да пазіцыі калегаў, якія засталіся ў тэатры і хочуць займацца тэатрам? Фактычна, ты кажаш, што гучныя рэчы. Гэта іхняе. І гэта застанецца з імі, я нікога не абвінавачваю ні ў чым. Я разумею кожнага з купалаўцаў, я разумею кожнага таго, хто зышоў, я разумею кожнага таго, хто застаўся. І я не дзялю людзей на здраднікаў і на герояў. Вы ў першым сваім інтэрв'ю пасля звальнення нашай Ніве сказалі, што нават не думалі, што будзе такая згуртаванасць унутры калектыва. Што вам давало падставы ўсё ж такі сумнявацца? Скажу, што ведаеце, калі пачалася моя барацьба, это было вельмі даўно, 30 гадоў там, калі я хадзіла са сваім мужам на першыя шляхі, калі мы прыбягалі там праз парк Горкага, дабегалі ад міліцыі. Ён цягнуў мяне за руку, бо я ніколі не дабегла сама так хутка. У тэатр такія знерваваныя, запыханыя, сядзелі, грэліся. І калі мои калегі, маладзейшыя нават, з такой усмешкай пыталіся: а дзе вы былі? А што вы там рабілі? І так, мы там, мы вось ходили на шлях. Навошта? И вот так вот крутили. Да, калі я клеила там некие листовки, и там раздавала некую литературу. Ой, Зоя Валентиновна, Зоя сошла, з'ехала з глузду. Тому я думала, что у нас и будет так. 10-20. Але, бачите, выросли люди, подросли, развіліся, стали сапраўднымі грамадзянамі. І гэта вельмі... Я не чакала такого. Вы ганарыцеся? Я ганаруся, безумоўна. Тым не менш, па розных падліках, недзе 14-15 чалавек з трупы акторскай засталіся ў тэатры.
з розных, я так разумею, прычынаў. Скажыце, як вы ставіцеся да іх пазіцыі? Да іх пазіцыі я стаўлюся максімальна жорстка, таму што я гэтага не разумею. Я не змагу ніколі ставіцца так, як ставілася раней да гэтых людзей, з павагай, з цяплом з нейкім. Працаваць я змагу з гэтымі людзьмі, безумоўна. А вы можете назваць іх вот так вот літаральна і проста здраднікамі? Здраднікі. Гэта здраднікі. Я лічу, што гэта здраднікі. Сёння гэта здраднікі. Як, па-вашаму, павінна была развівацца гэта сітуацыя? То есть як павінны былі дзейнічаць купалаўцы ў гэтых няпростых для ўсіх нас, так, для краіны умовах? Калі ласка, ідзі, супраць чаго ты ідзеш, ідзі з дэманстрантамі, ідзі. Але ж самае галоўнае, мы не павінны араць там. Мы павінны крычаць са сцэны. Я памятаю першыя тутэйшыя, калі конная паліцыя стаяла тут каля дзвярэй, калі білет трэба было спытаць там, вось, каля праспекту. І быў сцяг, і ён шоў з калыскі вверх. Но гэта быў спектакль. І мы выйгралі, як тэатр. Сваю пазіцыю мы адстаялі. Вот это тэатр. Я за такі тэатр. Якія шляхі вырашэння вы бачыце? Ці ёсць яны наогул? Ці проста людзей раскідала па розныя бакі? Вы ведаеце, трэба пайсці ад Бога. Мы павінны дараваць. Дараваць тым, которые не зразумелі, якія памыліліся, можа быць. Мы павінны іх дараваць. Нават калі не з таго боку, але з нашага боку. Тых, хто засталіся, мы павінны іх дараваць і неяк паспрыяць, каб яны вярнуліся зноў у гэтыя сцены. Таму што зараз толькі адні сцэны. Нават мы, нават я, якая мела две цэнтральныя ролі, это «Земля Эльзы» и «Вечер», и я тоже не играю. И никто не подумал, что акрамя актеров есть еще колькі 200 человек, якія таксама оказались без працы, без грошей. Кто-нибудь из них подумал об этом? Но дараваць мы павінны. Гэта па-божеску. Ёсць нейкая ідэя, якая яднае купалаўцаў, агульная, на якой можна агульная паяднацца? была эта сцена. Агульная — это мы когда разом все працуем. Вот это агульная называется. Як вы агулам успрымаеце статус, і сітуацыю з купалаўскім на сёння? Гэта раскол тэатра на дзве часткі? Ці гэта канец гісторыі 100гадовай, гэта канец тэатру? Ці гэта новы этап у жыцці тэатра? Я, па-першае, думаю, што мы ўпісалі ў гісторыю тэатра гэтым нашым учынкам такую гераічную старонку. А я думаю, што мы вернемся, абавязкова вернемся. І будзем працаваць, і гэта будзе купалаўскі тэатр, але ўжо другі. Таму што як было не будзе, і мы не будзем у той сітуацыі, у якой мы жылі, і нам было складана жыць і цяжка. Складана было нашым рэжысёрам. Больш складана, чым артыстам. Калі прыходзілі і казалі, гэтага не трэба, гэтага прыбярыце, гэтыя словы не кажыце, а гэтую сукенку бело-чырвона-белую здыміце з артысткі, а гэта тут не махайце гэтым. Я думаю, што будзе іншая сітуацыя ў краіне,
І я думаю, що наш театр так само і розправить крили, і ми там будемо. Я у гэтым упэўнена. Вы лічыце, што Купалаўскі мусіць і можа існаваць толькі пры падтрымцы дзяржавы, ці можа быць незалежным? Театр такая все-таки элитарная гісторыя. Театр сам сабе не зможа столькі зарабіць грошай, каб ставіць прыгожыя вялікія спектаклі, апранаць і рабіць сцэнаграфію на ўзроўні, як бы хацелася нашим гледачам, і як бы нам хацелася. Я не думаю, што можна так. Падтрымка павінна быць. Ну, тэатр Купалаўскі, ён же даваў пэўную гарантыю працы, так? То есть ты там служыў, ты туды хадзіў, ты атрымліваў гарантаваныя нейкія грошы, хоць якія. Не было страшна ось так сыходзіць фактычна ў нікуды? Не, страшна не было, зусім не было страшна сыходзіць, таму што ў гэты тэатр я прыйшоў да галоўнага рэжысёра Мікалая Пенігіна, і ўсе аб гэтым ведалі, і я ніколі гэтага не скрываў. І таксама, як Мікалай Пенігін, калі ён абвесціў усім тым, што ён таксама заходзіць з тэатра, то мне ў гэтым тэатры альбо ў любым другім тэатры без рэжысёра, да якога я прыйшоў працаваць і з якім я прыйшоў працаваць, мне таксама рабіць няма чаго. Варыянтаў перачакаць гэтыя падзеі, сядзецца не было. Ведаеце, зараз у мяне такі узрост альбо такое адчуванне сябе, неяк хутка пачаў ісці час. І мне з кожным днём здаецца, што я могу не паспець, а я хочу паспець. Я адчуваю сябе сілы, я адчуваю сябе жаданне працаваць, я веру ў то, што я змагу яшчэ нешта зрабіць. Як ты думаеш, Купалаўскі будзе жыць? Канешне, і будзе жыць Купалаўскі, таму што, наколькі я ведаю, хлопцы, дзяўчаты, артысты, усе, якія зышлі, вялікая колькасць і тых, хто зышоў, яны зараз таксама займаюцца прафесіяй, яны зараз таксама займаюцца нейкім бурленнем. Але ты сябе бачыш сам? Так? Не, я ўжо у той момант, калі я атрымаў працоўную кніжку, я адрэзаў, так як заўсёды, ад сябе гэты тэатр, і я іду далей, і ўсё будзе добра. Скажыце, калі пастаноўка Купалаўскага будзе зладжана па-за сценамі тэатру? У Беларусі, у Мінску, там, ці гэта будуць гастролі, і вас запросяць? Ці вы далучыцеся да тых купалаўцаў, якія зараз часова, спадзяюся, па-за тэатрам? Ведаеце, я не хачу зараз пра гэта нават думаць. Мне здаецца, што будзе ўсё трохі па-іншаму. Я ніколі не адказваюсь. Я іграю і в кіно, і на радыо, калі трэба. То есть, калі размова менавіта будзе пра тэатр, не пра палітыку, і калі гэты тэатр, які, на жаль, зараз падзелены, запросіць на гастролі, вы з імі гатовы, ў прынцыпе, паехаць? Ну, калі бачу я, і ім я буду патрэбна, я буду, але ж я хачу, каб яны не былі па-за сценамі этого тэатра, а былі тут. Вот видите, мы з вами, я вас просила, каб мы не говорили про политику, але все. Ну, мы говорим про театр. Да. Мы говорим про театр. Да, ничего. Скажите, вось зараз центр увесь ачэплены. Так. Саша, вось можаш паказаць трошки, калі можаш. Вам асабіста не страшна хадзіць па вуліцах Мінска? Ну, калі раней Мінск быў настолькі спакойны, калі можна было ісці позна вечарам, то зараз, безумоўна, не. Зараз, безумоўна, не. Зараз гэта зусім другія абставіны і другі горад. Хаця, каб сказаць, што так вельмі страшна, дык не. Ну, вы давалі ўжо неаднойчы зразумець, што вы гэтую ўладу не абіралі і не прымалі. Пры гэтым вы атрымалі фактычна ад уладу звання народнай артысткі, так? Ці былі вось у гэты момант, калі вам надавалі гэты там статус,
гэта думка адмовіцца ці паказаць, што вам не патрэбна ад гэтай улады ніякіх статусаў? Ведаеце што, нам гэта ўлада нічога не дае. Яна толькі, я так разумею, подпіс сваю ставіць, ці это факсіміле нават. Таму мне это званне не давалі ніколі, я ведала за што і чаму так было, бо я неправільна, не так себе паводзіла, як трэба было. Я вельмі многа ад чаго адмаўлялася, і было нават в маім жыцці вельмі многа складанасцяў. Я толькі баялася, што каб адміністратара не звольнілі за гэта, за ўсё, што я рабіла. А вось. А можете приоткрыть хотя бы? Не, ну, про я отказалася, наприклад, бути делегатом, як это называется, народный сход. Я была в таким совете по размеркованию грантов, и я там робила добрые справы. Я могла зробити, каб размеркавалі таму, кому трэба, а не разумееце, як гэта бывае. Вось адразу я адтуда вылецела, яшчэ адкуль вылецела. Я толькі думала, ну, тэатр застануся, дзякуй Богу, а больш нічога мне не трэба. Таму гэта званне, ну, яно было і было, я яго не прасіла. Ну, успрынялі гэта як належна, ці здзівіліся? Не, я не здзівілася, бо все хацелі, Пінігін хваляваўся, і дырэктар хваляваўся, все хацелі мне надаць гэтае званне, таму што гэта было дзіўна, странна, напэўна. Это ж параўнальна недавно было. Хацелі мне это даць, ну, гадоў 15 таму ўжо яго. Мне ўсё роўна, далей. Я не адчула, напэўна, той радасці ад гэтага падарунка, калі б гэта было тады, калі сапраўды я ўжо была народная. А цяпер, ну, далей. А што гэта, дарэчы, дае, вось гэты статус, мне цікава? Я думаю, што гэта дае дабаўку, заробку, 70 беларускіх рублёў. Каштуе народны артыст. Так. У вас з тэатрам звязана 60 год жыцця. Прычым роўна, я так разумею, так? Так, у гэтым годзе. Так. Памятаеце першы дзень, які вы правялі ў Купалаўскім свой? Памятаю. Я была студэнтка першага курса. Я пашла ў тэатр. Мест не было. Я села на балкон, на другі балкон, туды далёка, і глядзела дзень цудоўных падманаў. А для мяне мова, я прыехала з Латвіі. Я разумела, але ж недасканальна так, як павінна была зразумець. Але калі выходзіл Глебов і Станюта, гэты дуэт, я нават зараз помню, як і што адбывалася на сцэне. Это быў такі рогат, не смех, а рогат, што я нават вот так вот с этого балкона ледзь не звалілася туда ад хохоту. Это было так цікава. А потым, самае цікавае, уже когда я пришла ў тэатр, меня увели в гэты спектакль, так что я играла и с Глебовым, и с Стефанией Михайловной. За гэты вось час, якому вы былі сведкай, я думаю, шмат было цяжкіх момантаў у Купалаўскім. Скажите, самые драматычныя вось моманты можете узгадаць? Вы знаете, это было, калі вот подряд пайшлі з гэтага свету Глебов и Платонов. Вот, вы ведаете, это было так один, потом другі. Это было так цяжка. Это была, у них была целая эпоха их, и раптом раз, и нема. Это были выдатные актеры. Выдатные. То, что робил Глебов, это передать невозможно. Я зараз гляжу Паўлінку, это нават близко нема того, что ён был. Это было детали, у чым майстэрства актера, у деталях. Что ён вытвараў? А калі мы з Лілі Давідовіч, мы былі на адным курсе і разам прыйшлі ў тэатр, мы кожную Паўлінку, увесь першы акт сидзелі за кулісамі і глядзелі, як игралі акцёры. І калі першы раз мы выходзілі на сцэну,
такие дрыжики было. И Глебов сказал: девки, не траситесь, скажите на сяру и вперед. Главное, каб ведаць, чаго вы туды ідзіце, зачем, чаго. А былі, можа быць, нейкія крызісныя моманты, калі падавалася, што Купалаўскі вось неяк на мяжы, так? Магчыма, там, калі Савецкі Саюз, можа, там, магчыма, фінансавыя, там, ці кадравыя пытанні таксама. Прыгадваць нешта такое вось? Вы ведаеце, калі гэта ўсё неяк праходзіла так, ну, цяжкасці былі, но мы на гэта нас гэта не цікавіла. Это было... Я ехала ў Латвію, мне наши жанчыны ў тэатр казалі: Зіна, купі нам босоножки. Я говорю: а калі мы ўсе одинаковые будем ходить? Не, это уже не мае значения. И я привозила одного колеру, и мы все носили это. Так что нет. И у театра, ну, был период, перед тем, як пришел Эрен, вот у нас 3 периода. Это Эренский период, Раевского и Миколая Николаевича Пингин. И вот первый период Эрен, отдай его, там менялись як перчатки. Год, переход, год. Ну, не было человека, который бы вот так моцна з Саннікаў ушоў з жыцця. Ён быў і рэжысёрам, і мой педагог быў. І он ушоў, а потым пачаліся шуканні такія, пакуль не прыйшоў Эрен. І тады ўжо это быў цуд. Вось момант росквіту Купалаўскага пры вас, ён калі быў? А ён паспяхова так шоў, у Эрена быў спектаклі, дайшоў. Потым с легкой руки Эрина у нас остался Раевский. Раевский поднял театр, а потом Миколай Миколаевич поднял театр. Але ж треба тут еще памятать, что приходили вельми таленавитая молодь. Про каго, можа, вот, асабліва з цеплынёй можаце прыгадаць менавіта вот, з маладога пакалення актораў? Ой, батюк, да там все хлопцы, 3 Вани, как мы их называем. Апішы свой дзень вось пасля сыходу з Купалаўскага. Як змянілася твоё жыццё за гэты месяц? Я забраў працоўную кніжку, я ўзяў пад пахі сваю жонку, якую вельмі люблю, якую вельмі слухаю. І пакуль яна ела вячэру, мы пачалі думаць, што нам рабіць. І, як мне здаецца, мы нешта прыдумалі, і зараз хочам, каб гэтыя планы нашы здзейсняліся, і каб все у нас было добра. Пакуль у сакрэце, так? Што прыдумалі? І не тое, што ў сакрэце, але пакуль аб гэтым не варта казаць, таму што гэта атрымліваецца такі мядзведзь, які яшчэ бегае па лесе. Ну, суму па тэатральнай сцэне яшчэ няма. Сум па тэатральнай сцэне ёсць, ён вялікі. Ведаеце, мы адразу быў карантын, адразу быў ковід, і мы больш за паўгады не выходзім на сцэну. За гэты час я адыграў, мабыць, 4 альбо 5 спектаклей. Гэта вельмі мала. Я лічу, што гэта, кажучы па-рускі, недапусціма. Таму што артысты, як і спартсмены, як і любы чалавек, які займаецца прафесіяй, ён павінен заўсёды трымаць сябе ў нейкім трэнінгу, заўсёды нешта рабіць. А вось мы сядзім на сраках, і наш КПД падае. А што з публікай, вот, з вашымі гледачамі? У вас ёсць нейкія згрызоты сумлення? Вот, нейка, вот... Я ведаю, што яны нас разумеюць, таму што мы сустракаемся з імі. На ўсіх маршах яны да нас падыходзяць. Яны нам кричать «Браво, купаловцы», кажуть, мы не будем куплять билеты, мы не будем ходить в театр, покуль вас там не будет, бо глядеть нема на что будет, и мы вас чакаем, мы вас падтрымліваем, и мы разом. Я не думаю, что. Они ж нормальные все. Значит, Купаловский был на уздыме, в принципе, до этой всей ситуации, так? Я думаю, так. Ці вы верыце ў тое, што вось гэта праблема, гэта сітуацыя, канфлікт, гэта толькі будзе такім эпізодам у жыцці Купалаўскага? Ён не будзе эпізодам, гэта будзе вельмі значная падзея была.
Калі не памыляюся, 15 актораў з трупы зараз засталіся у Купалаўскім. Скажыце, як яны сябе адчуваюць, як яны настроены? От як і я. То, що я кажу вам, так і яны себе адчуваюць. То есть, в принципе, гэта такая разгубленасць, трошки спадзел, трошки незразумеласць. Ночы не спаць. Все думка ідзе, што будзе, як будзе. Ну, але ж надзея ёсць. А раптам? Усе гэтыя тры гісторыі Зоі Белахвосцік, Зінаіды Зубковай і Івана Труса зусім розныя, але ў кожнай з іх гучыць імя адной і той жа асобы, якая іх усіх лучыць. Мастацкі кіраўнік Купалаўскага Мікалай Пінігін стаў такім ценявым героем нашай праграмы, таму менавіта яму мы вырашылі ўручыць падарунак ад тэлебудкі. Дамовіліся мы на сустрэчу ў кавярні Бітлджус. Хадзем уручаць. Спадар Мікалай, добрый дзень вам. Добрый день. Бату. Дзякуй, што прыйшлі. Дякую вам. Я вас паклікаў сюды, каб уручыць падарунак ад тэлебудкі. Свята ніхто не можа папсаваць, там з юбілеем 100-гадовым Купалаўскага, Дякую. да якога вы маеце вялікае дачыненне. І мы думалі доўга, як вас парадаваць са свайго боку, і вырашылі глядзець. Гэта 100 трюфелей ручной працы мы замовілі з выявы Купалаўскага. І спадзяюся, што вы падзеліцеся з усімі, каго ўбачыце. З актораў і супрацоўнікаў. Суд. Ну і скажыце, як на смак. Трэба каштаваць зараз. Ну, дойдите хотя бы, там, поспробуйте с кем-нибудь, с актором. Да, конечно, у нас репетиция. Я, конечно, всем открою и запрошу от вас такий подарунок. Солодкий подарунок. Дякую. Спадар Мікалай, скажите, як наогул настрой, як вы себя адчуваеце? Цудоўны. Святочны? Ну, мы уже святкавалі наш юбилей. Ну, конечно. А ў якім фармаце адсвяткавалі? Разумею, што это планавалася так маштабна, грандыёзна на сцэне, а як атрымалася? У лесе. А, па грыбы я бачу фоткі, Мы так? по грибы поехали, и как раз 14 вересня, и там отсвяткавали. Як, в прынцыпе, настрой у калектыве ацэньваеце? Нормально, вельмі добрый. Стваральны? Да, я думаю, вельмі добрый. И такая падтрымка адзін аднаго, і з боку іншых людзей ёсць падтрымка моральная. І, ну, трэба перажыць гэты момант, тому што тое, што зроблена, то зроблена, а будзем спрабаваць і далей жыць і ствараць штосьці, якія спектаклі. Можна казаць пра еднасць купалаўцаў, у тым ліку пра еднасць купалаўцаў можна казаць, ну і нават сярод тых, хто застаўся актораў, і сярод тых, хто сышоў. Ну, Купалаўскі заўсёды быў такі вельмі моцны арганізм творчы, а зараз это праявілася ўвогуле. Як людзі дапамагаюць адзін аднаму, як ствараецца у сацыяльных сетках інфармацыя, каб дапамагчы людзям. Я думаю, что это яшчэ больш аб'яднала тэатр. Потому что сябры, як вядома, праявляюцца ў цяжкіх становішчах, а не калі ўсё добра. Есть, магчыма, людзі, які вас расчаравалі, ці наадварот, якія для вас сталі адкрыццём вось канкрэтна ў гэтай сітуацыі? Не, мяне ніхто не расчараваў. Тыя людзі, якія сышлі, а па-першае, мы нікое не прымушалі заходзіць. Я нават прасіў людзей, якія былі арэндныя кватэры, не заходзьце. Вы губляеце кватэру, а там маленькія дзеткі. Тым не менш, все зашлі. Вось, калі я кажу «все», я кажу 45 чалавек. Мы не чапалі стала ўзросту артыстам, якім 75, 80, 90. Ну, это зразумела. Ну, вось, таму пенсионеры засталіся такі ўжо ў сталым узросце, но это нормально. Прайшло ўжо месяц, трошкі больш з тых падзеяў. Вось калі зараз ўсё ж такі так адкруціць у думках час назад, ці не шкадуеце пра тое, што адбылося, ці зрабілі вы бы неяк інакш? Я не шкадую, што все так адбылося, тому што
Я долучыўся да артыста ў этой сітуацыі, тым больш, што яны вырашылі заходзіць. А я ім сказаў, што у такой сітуацыі таксама зайду, таму што вось все людзі, якія перада мной, а шмат хто з іх мае вучні, якіх я ўжо набіраў тэатр, і несу адказнасць за іх. І ў гэтай сітуацыі хадзіць па сцэне, граць, рабіць выгляд, што нічога не адбываецца ў краіне, немагчыма. А ось я не шкадую, я думаю, все не шкадуюць, а Бог дапаможа. Таму што Бог добрыя людзі зацікаўлены тым, каб тэатр як-небудзь пакуль што існаваў. А потым я ўпэўнены, што мы вернемся. У мяне няма ніякага сумнення. То, што мы вернемся, таму што адбылося это напярэдадні 100-годдзя тэатра. Кніга выйшла. Сур'ёзны вечар мы рабілі такі, дзе шмат хронікі было. Ну, як кажуць, чалавек думае, што будзе так, а Бог робіць так, як яму зручна. Значыць, будучыня Купалаўскага ёсць. Ёсць. Яна ёсць. 100 год яна была. І для людзей, якія пачыналі ў 20-м годзе, для іх была будучыня. Цяжкая, сталіншчына, камунізм. Але яна была. Каб не было этого тэатра, краіна шмат бы страціла. І ў сэнсе беларускасці, ў сэнсе стварання ментальнасці беларускай. Таму што кожны вечар, штовечар мы гралі спектакль па-беларуску. Людзі прыходзілі пачуць мову, нават несвядомыя людзі, мову бацькоў, дзядоў, пачуць. І не страцілі, і тэатр этого не страціў. Я веру ў Купалаўскі тэатр, што б там не было. Калі Купалаўскі вернецца ў свае сцены, які будзе першы спектакль, які будзе паказаны? Мне цяжка сказаць. Гэта будзе залежаць ад таго, калі мы вернемся. Мне это цяжка сказаць. Я зараз не планую. Вось мы вяртаемся, вось такі спектакль. Мы планавалі юбілейны сезон. Вось тутэйшы зрабіць, потым я хацеў аднаўляць ідылію. Дуня Васанкевіча калісьці ставіў гэты спектакль. І самае галоўнае, у нас павінен быць грандыозны праект, які не адбыўся, но я думаю, што ён адбудзецца. Это спектакль пластычны пра Шагала. Ён называўся «Un souvenir de Chagall», успамінаючы Шагала. Які пастаянна пераносіўся. Ну, ён пераносіўся ў сувязі з тым, што у нас там тэхнічныя накладкі былі не з нашага боку, а з боку людзей, якія пастаўлялі дэкарацыі. Зараз суд там ідзе, таму што чалавек дрэнна сябе павёў, з якім кантракт быў заключаны. Не па нашай віне. Но буйная пастановачная група маскоўская это разумее цудоўна, і як толькі можна будзе, мы это зробім. Там гениальны быў спектакль, пластычны спектакль пра Шагала. Я бачыў уже прагон. Это был такі падарунак для тэатра на яго 100-годдзе. Скажыце, а здольны Купалаўскі існаваць па-за сценамі ўсё ж такі? Ну, цяжка, канешне, будзе, але можа. Хтосьці казаў з вялікіх рэжысёраў, што Пітер Брук, по-моему, он казаў, што такое тэатр? Выйшлі два артыста, расклалі на падлозе альбо на сцэне дыванчык невялікі і граюць. Все, это тэатр. Конечно, у нас были грандиозные декорации для Шагала, для тутэйшых, для всего іншого, и костюмы выдатные. Ну, и есть такой вид театра, Таганка с этого починалась, называется бедный театр. Не то, что грошей нема, а тому, что все стипло, декорации стиплые, альбо их вовремя нема, черные стороны. Як калісьці ў Голубка там было. Ну, бедный театр. Бедный. Это навмысно робится як форма. Это не тому, что дайте. Это навмысно робится такая форма. Ось. Ну што, зычым Купалаўскаму новых пастановак у сценах ці па-за сценамі. Галоўна, каб тэатр жыў. Дзякуй вам. Дзякуй вялікі.
А сярод гледачоў мы разыграем запрашальнік на 2 асобы на бліжэйшую пастаноўку Купалаўскага, якая абавязкова адбудзецца. Мы ў гэта верым. Каб атрымаць прыз, трэба ў каментарах пад гэтым відэа пакінуць свой каментар пра гісторыю, звязаную з Купалаўскім. Пераможцу абярэм разам з Мікалаем Пенігіным. Заставайцеся ў тэлебудцы.